Узлюбленыя браты і сёстры, паважаныя парафіяне, сёння ў касцёле каталіцкім дзень Божага Слова. Папа Францішак год таму пажадаў, каб у трэцюю звычайную нядзелю кожны год у касцёле асаблівым чынам сваю увагу звярталі на Слова Бога. Фактычна, чым з'яўляецца Слова Бога для чалавека? Чым з'яўляецца Святое Пісанне? Калісьці параўноўвалі Святое Пісанне да ліста, да пісьма, якое Бог напісаў чалавеку. Сёння лісты мала хто ўжо пішаць, сёння можна параўнанне зрабіць крыху іншае, што Святое Пісанне – як вялікі СМС, альбо інфармацыя ў месенджеры, альбо вялікі мейл, які Бог высылае да чалавека. І што ў Святым Пісанні з'яўляецца асновай? Што Бог жадае чалавеку паказаць пра сваё слова? Той, хто чытае Святое Пісанне, той, хто даследуе Святое Пісанне, той, хто ад стараны навуковай, інтэлектуальнай жадае заглыбіцца ў Святое Пісанне, можуць убачыць глыбокую праўду, што Біблія – это слова любові Бога да чалавека. Бог праз сваё слова описывая, показывая свою любовь до человека. И одночасово это слово, в котором Бог показывает шлях, на який запрашае человека. Шлях, який чыніць человека счастливым. У Святым Пісанні таксама змяшчаюцца моманты, у якіх аўтар натхнёны паказвае вернасць Бога і нявернасць чалавека, прабачэнне Бога, слабасць чалавеку. І адначасова Святое Пісанне паказвае таску Бога па справядлівасці, праўдзе, любові, па Божай дасканаласці, да якой Бог запрашае. Паглядзіце толькі некалькі фрагментаў, хацеў бы сёння звярнуць увагу на некаторыя фрагменты Святога Пісання, хочаш бы, напрыклад, сённяшняе першае чытанне, у которым Бог праяўляе міласэрнасць да ніневіцян, якія фактычна ламаюць Божыя праказанні і жывуць, як жадаюць, не захоўваючы Божых правілаў. І Бог пасылае прарока ў горад Нініву і гаворыць: ідзі абвяшчай. Ідзі абвяшчай маё слова, таму што грэх гэтага гораду падняўся высока. І менавіта калі прарок ідзе, прапаведуе Божае слова, абвяшчае Ёна Божае слова, запрашае да навяртання, горад навяртаецца. Якая рэакцыя Бога? Бог змілаваўся і не спаслаў пакаранне, якое хацеў учыніць. Бог міласэрны. Часам у жыцці чалавека паўстае пытанне, бывае такое, што чалавек задае пытанне: а чаму ввогуле я існую? Чаму менавіта я жыву такі, які ёсць, у такім целе, з такімі рысамі, з такім характарам? Часам бывае так, не заўсёды акцэптуем гэты характар, але я ёсць. Не можам запярэчыць праўды. Я ёсць. Бог даў жыццё. Ніхто не прасіў, каб менавіта я такі быў, каб свядомасць свайго быту была, але Бог даў жыццё. Для чаго даў жыццё? І выдаецца, найпрыгажэйшым адказам з'яўляецца тое, што Бог хацеў падзяліцца радасцю свайго стварэння з тым, хто будзе да яго падобным. Паглядзіце ў кнізе Быцця, калі мы чытаем першы раздзел, 26-27 верш, стварэння чалавека. Бог всю прыроду, космас, аўтар натхнёны апісвае дні стварэння і гаворыць, што амаль што кожны дзень быў добры. Але калі стварае чалавека на свой вобраз, на сваё падабенства, гаворыць, што гэты дзень быў вельмі добры. Бог падкрэслівае важнасць здарэння, якое адбылося гэтага дня. І Касцёл гаворыць, што з'яўляецца Божым вобразам у чалавеку, што адлюстроўвае Божы вобраз у жыцці чалавека. І Касцёл зазначае, што Божым вобразам з'яўляецца тое, што чалавек мае розум, чалавек здольны на падставе розуму акрэсліваць, ацэньваць, узважваць, прымаць рашэнні. Чалавек мае свабоду выбара, чалавек свабодны, таму што это Божы дар, так як Бог свабодны ў сваім стварэнні, прымае рашэнне, так і чалавек можа на аснове пазнання розуму рабіць свабодны выбар,
Чалавек здольны любіць. Бог з'яўляецца любоўю. Это Божий элемент у жыцці чалавека. Чалавек здольны тварыць, перажываць, мае цэлую палітру духоўнага перажывання, духоўнага міру, з радасцямі, смуткамі, болямі і ўзлётамі. Это увесь унутраны мір, які перажывае чалавек. Чалавек мае душу. Это Божий элемент, который з'яўляецца дадзены чалавеку, бо Бог з'яўляецца духам. І чалавек, маючы гэтыя Божыя элементы, запрошаны радавацца жыццём і дзякаваць Богу за дар жыцця, бо Бог хацеў падзяліцца радасцю гэтага жыцця. Бог з любоўю стварае чалавека падобнага да сябе, каб той меў удзячнасць і радаваўся жыццём. Мы ведаем, што робіць грэх з гэтым чалавекам, да? І чалавек, патрапляючы ў грэх, фактычна сам сябе абкрадае з Божай радасці, пазбаўляе сябе Божай радасці. Калі Адам і Ева чыняць грэх, Бог на сустрэчу прыходзіць. Адам і Ева не прыходзіць, таму што грэх ужо напалохвае іх, яны баяцца выйсці на спатканне з Богам і гэтак далей. Але ведаеце, Біблія, Слова Бога, это слово, якое паказвае безмежную любоў Бога, нават тады, калі чалавек знаходзіцца ў граху. Нам з людского пункту гледжання часта складана гэта ўявіць. Калі хтосьці ў адносінах да нас чыніць нейкую прыкрасць, нейкі грэх, і калі грэх это вялікага маштабу, часам, калі, напрыклад, здараецца, што хтосьці адбірае жыццё майму роднаму, блізкаму, знаёмаму, выдаецца, нават прабачыць немагчыма. А Бог, паглядзіце, што гаворыць, калі выбраны народ, ужо чарговы, не першы дзесятак, а можа і 100-й раз адыходзіць ад яго. Што гаворыць Бог, напрыклад, праз прарока Ісаі, 49 раздзел, 15 верш. Бог выкарыстоўвае найбольш, выдаецца, глыбокі элемент, каб паказаць сваё каханне, сваю любоў да чалавека. Пацверджэнне слова. Ці можа жанчына забыцца пра немаўля свайго улоння? А нават калі яна забудзе, я не забуду пра цябе, гаворыць Бог праз прарока Ісаі. Ведаеце, Бог выкарыстоўвае такі элемент, такі натуральным чынам. Кожны чалавек разумее, што кожная маці, бяром здаровы выпадак, да, которая нараджае дзіця, яна будзе бараніць сваё дзіця коштам уласнага жыцця нават. І Бог гаворыць, калі б такая нават жанчына, якая радуецца дзіцём, бароніць гэтае дзіця, гатовая памерці нават за сваё дзіця, нават калі яна забудзе, Бог гаворыць, я пра цябе не забуду. Уявіце, які вялікі аргумент ужывае Бог, каб пацвердзіць сваю любоў у адносінах да чалавека, да выбранага народа, да чалавека веруючага. Больш за тое, у гэтым жа кнізе, у этой жа кнізе прарока Ісаі ёсць іншыя словы. Дарэчы, там вельмі шмат такіх прыгожых слоў, калі прарок Ісая параўноўвае любоў Бога да выбранага народа, які вельмі часта праяўляе нявернасць. 54 раздзел, 10 верш. Горы здвінуцца, пахіснуцца пагоркі, але мая любоў не адыдзе ад цябе. І запавет майго міру не пахіснецца, кажа любячы Бог, любячы цябе Бог. Ведаеце, кожны, хто быў у гарах, ведае магутнасць гор. Да? Выдаецца, як гэта нерэальна, каб горы пахіснуліся, задрыжала земля. Ну, калі землятрус, то, канешне, это вельмі страшна, але горы все адно это магутнасць, стаяць этой горы. А Бог гаворыць, хутчэй здвінуцца гэтыя горы, чым мая любоў да цябе зменіцца. Выдаецца, які яшчэ можна больш магутны аргумент прывесці ў знак Божай любові ў адносінах да чалавека. Ведаеце, вельмі прыгожа Бог апісвае свой дотык у жыцці чалавека, і гэты дотык людзі, перажываючы, прабуюць укласці гэта ў словы. Напрыклад, вельмі вядомы цар Давід, ён з'яўляецца аўтарам шматлікіх псальмаў, апісвае часам і сваё пакаянне праз псальмы, але таксама і сваё праслаўленне Бога. І калі мы, напрыклад, адкрыем псальм 138 у дужках 139 паводле тлумачэння іншага, то это псальм, у которым Давід паказвае асабісты досвед Бога ва ўнутраным сваім міры.
Мы на пачатку сказалі, што Бог даў нам адзін з элементаў Божых як здольнасць перажывання на спосаб унутраны, цэлую палітру розны букет, палітра унутраных перажыванняў. І Давід апісвае на ўзроўні гэтых унутраных перажыванняў, як дзейнічае Бог і апісвае, паказвае веды пра Бога і дзеянне яго жыцці. Ён гаворыць у гэтым псальме, што перад тым, як я нарадзіўся, ты пазнаў мяне. Перад тым, як быў сатканы ва ўлоне маці, ты ўжо ведаў кожны мой дзень, хоць аж ён яшчэ не настаў. Ты ведаеш, калі я сядаю, калі ўстаю, ты ведаеш думкі, якія нуртуюць у маім сэрцы, ты ведаеш слова, якое я скажу, хоць аж яно яшчэ не з'яўляецца на маім языку. Ты ўжо ведаеш яго дасканала, ты пранікаеш мяне ўсяго. Давід паказвае прыгажосць Бога, што перад Богам не скрыецца ўсё, бо іначай Бог не быў бы Богам. І Давід хваліць гэтага Бога: ты дасканалы. Слаўлю цябе, бо ты стварыў мяне цудадзейна. Цудоўна стварыў мяне, я праслаўляю тваю шчодрасць і тваю цудоўнасць. Вазьміце часам гэты псальм, пачытайце, і можаце ўбачыць, што гэты псальм адлюстроўвае унутраны мір кожнага з нас. Гэта ўжо гэтыя словы, яны краналіся далёкімі тысячагоддзямі да нашага жыцця, калі Давід гаворыць тое самае, што сёння мы гаворым пра гэтага Бога, нязменнага творцу жыцця, таго, які полюбіў чалавека. Бог не мяняецца. І ведаеце, это прыгожа часам акунаешся ў гэтыя словы, глядзіш, што бяжыць гісторыя тысячагоддзямі, а Бог у сваёй любові застаецца нязменны да чалавека. Нават тады, калі гэты чалавек сам ад Бога адварочваецца альбо скрэсліваецца яго са свайго жыцця. Апостол Ян, Ян Евангеліст, который пішаць Евангелие пра Езуса Хрыста, і ў яго Евангелі найбольш сустракаецца слоў, што Бог ёсць любоў. Это Евангелие, якое ввогуле пераклікаецца, Бог ёсць любоў, Бог ёсць святло, Бог ёсць добро і гэтак далей. У 16 раздзеле, 27 вершы, калі Христос знаходзіцца ўжо недалёка перад сваёй смерцю, адбываецца дыялог з апосталамі. І апосталы просяць: раскажы проста нам пра тое, кім ты з'яўляешся, куды ты ідзеш. Езус Христос гаворыць: вы мяне полюбілі, сам Отец любіць вас, таму што вы полюбілі мяне і паверылі, што я прыйшоў ад Бога. Я выйшаў ад Айца і прыйшоў у гэты свет, і апять пакідаю гэты свет і іду да Айца. Христос паказвае перспектыву любові Бога. Бог полюбіў не толькі тут і цяпер, калі даў чалавеку жыццё, але запрашае да перспектывы вечнага жыцця. І Христос гаворыць: я з'яўляюся сведкам гэтага жыцця, бо быў у Айца перад тым, як нарадзіўся на зямлі, і іду да Айца. Апостолы пасля гэтых слоў гавораць: вось цяпер ты гаворыш проста, мы ўсё разумеем. А Христос ім гаворыць: я зараз паміраць буду, а вы толькі цяпер разумееце. Затрымайце гэтыя словы. Ведаеце, любоў Бога настолькі цудоўная, што, падзяліўшыся дарам жыцця, ён жадае гэты дар даць і ў вечнасці. А сам чалавек часам бывае гэты дар перакрэслівае, выбіраючы невернасць, а грэх, адкідваючы запрашэнне Бога. Можна ўбачыць прыгожы фрагмент, які вядзе да жыцця вечнага, калі мы святкуем Пасху. Напрыклад, Ян, 20 раздзел, 11 верш, калі Марыя стаіць, Магдалена, над пустой магілай, і адбываецца дыялог нібыта з садоўнікам, дзе-то яго паклаў, цела Езуса няма, і Езус прамаўляе да Марыі, Марыя распазнае яго, настаўнік. І Христос гаворыць: ідзі, скажы апосталам, што я ў вас крос, не затрымлівай мяне, мне трэба зайсці яшчэ да Айца. Любоў Езуса Хрыста да чалавека настолькі вялікая, гаворыць: жыццё вечнае ёсць, радуйся, я перамог смерць. Бог, як даўца жыцця, вядзе да жыцця вечнага. І, конечно, слово Бога, яно паказвае не толькі любоў Бога, яно не толькі паказвае перспектыву жыцця вечна, але яно паказвае дарогу. І это з'яўляецца вельмі важным, бо многія асобы пытаюцца: ну добра, ёсць Бог, як пазнаць яго любоў? Ёсць жыццё вечнае, як дайсці да вечнага жыцця? І ведаеце, нават адзін такі хлопец з Евангелія таксама задае пытанне падобнага характару: што мне рабіць,
каб быць дасканалым. Это у Евангелия от Матвея, 19 раздел, 16 верш. І Христос гаворыць, адзін ёсць дасканалы, Бог. Хочаш атрымаць жыццё вечнае, унаследаваць, жыві Божымі загадамі. Ведаеш Божыя загады? Ведаю. Жыві. Всё. Дастаткова. Гэта дастатковы шлях, каб атрымаць жыццё вечнае. Не забівай, не крадзі, не чужалож, не сведч фальшыва і гэтак далей. Это, конечно, хлопец гаворыць з самага дзяцінства. Я захоўваю гэта. Чаго мне не стае? І тады Христос запрашае яго на дарогу больш дасканалую, гаворыць, пакінь усё і ідзі за мною. І мы ведаем фінал гэта здарэння, гэтай гісторыі. Хлопец не быў здольны пакінуць усё, таму што меў зашмат багацця. Христос, як канклюзію гэта ўсяго гаворыць падсумаванне, гаворыць, як цяжка багатаму увайсці ў Божае валадарства. Але Христос паказвае шлях. Любоў Бога схіляе да таго, каб паказаць чалавеку шлях. Захоўвай прыказанні. Можам у гэтым моманце ўзгадаць яшчэ іншыя элементы, якія дапамагаюць быць дасканалым хрысціянінам, каб асягнуць жыццё вечнае, да якога любячы Бог запрашае. Это Евангелие от Матвея, 5 раздел, дзе ад 1 до 10 ці 14 верша мы чытаем пра Божыя благаслаўленні. Благаслаўлёныя смуткуючыя, бо яны суцешаныя будуць, благаслаўлёныя прагнучыя справядлівасці, бо яны будуць насычаныя і гэтак далей. Дарога благаслаўленню. Ведаеце, Святое Пісанне з'яўляецца знакам, словам любові Бога, дае дарогу, як крочыць, вытрываць у гэтай любові. І Святое Пісанне з'яўляецца тым, якое спадарожнічае чалавеку у кожнай сітуацыі яго жыцця, калі чалавек не адкідвае Бога, але просіць яго дапамогі. Мы гаворым, што Святое Пісанне оно натхнёнае Духом Святым. Што это азначае? Аўтар натхнёны пад уздзеяннем Святога Духа, натхненнем яго, пішуць Божыя словы. Але гэта значыць, што Божыя словы трэба таксама чытаць пад натхненнем Духа Святога, каб разумець іх правільна. Это не кніга літаратурнага мастацтва, дзе я сеў і ад пачатку да канца з вялікім захапленнем прачытаў пэўную гісторыю. Да, у Бібліі ёсць такія кнігі, дзе чытаюцца з захапленнем, але ёсць таксама такія кнігі, якія можна задаваць ксяндзу за пакуту, дзе чытаеш і сапраўды праз 2-3 абзацы ўжо не хочаш чытаць, бо не разумееш пэўных рэчаў. Так, трэба тэалагічныя веды таксама. Але ёсць моманты жыцця Евангелія, дзе мы наследуем Езуса Хрыста, даследуем яго жыццё, распазнаём ягоныя рашэнні, крокі і такім чынам знаходзім адказ на сітуацыю сённяшняга дня. І асабліва тады, калі просім Духа Святога аб яго святло, дапамогу, распазнаванне Божага Слова. Бог дае яскравае разуменне Божага Слова і адносіну яго да маёй сітуацыі. Узлюбенае, Божае Слова, яно з'яўляецца знакам любові Бога да чалавека. І сёння, калі мы адзначаем асаблівым чынам нядзелю Божага Слова, хацелася б задаць такое пытанне, якое важна задаць у гэты дзень. А ці я заглядаю у Слова Бога? Ці выпадкова Біблія не з'яўляецца кнігай, якая ляжыць на паліцы і якую адчыняю вельмі рэдка, дзе, можа, ўжо і шмат і пылі сабралася? Ці выпадкова Слова Божае не з'яўляецца для мяне далёкім, можа, адношуся абыякава да яго? Сёння менавіта той момант, калі Касцёл запрашае аднавіць свае адносіны са Словам Бога, аднавіць свае адносіны з Богам, аднавіць прагненне Божага Слова. Узлюбеныя, няхай у нашым сэрцы будзе разуменне, што праз Слова Бога Бог жадае падтрымліваць са мной дыялог, весці мяне. І няхай у гэтым разуменні будзе таксама прагненне вяртацца да гэтага слова, заглядаць у гэтае слова, ствараць прастору, каб гэтае слова прамаўляла, планаваць час, асабліва ў святочныя дні, каб адчыніць Божае Слова і паслухаць, што у маёй сітуацыі жыццёвай тут і цяпер гаворыць мне Бог. Узлюбленыя, няхай гэтае слова, Божае Слова, будзе для нас святлом, будзе для нас светачам
які свеціць і вядзе праз жыццё і дае шмат глыбіні, шмат супакою, міру і Божай любові, бо менавіта такія плады дае сапраўдная сустрэча з Божым Словам. Амен.